Ты чуў, што сказаў Лесік? Мне падалося, што ён сказаў угу. Ты упэўнены? Не упэўнены. Лесік так ціха нешта прамармытаў. А я зусім нічога не пачула. Лесік вялікі разумнік і вучоны, і зараз вельмі заняты нечым. Не трэба яго адрываць. Як не трэба? Мы з ім вітаемся, усміхаемся, добрага дня яму жадаем, а ён нам гукае. Можа, ён з намі на замежнай мове павітаўся? А на якой? На марсіянскай ці крытанскай? Якой? Ці на угунскай? Гэта што яшчэ за мова? Не ведаю. Толькі сам Лесік можа нам усё растлумачыць. Лесік! Лесік! А, што? Ты чаго крычыш? Гэта ты чаго крычыш? Я нічога. Лесік, прывітанне. А, прывітанне, добрага ранку. Ванечка, Лесік цудоўна размаўляе па-беларуску. А што было за угу, ён нам зараз растлумачыць. Кася, ты пра што? Пра тое, што мы даўно прыйшлі, за табой назіраем. А ты такі дзіўны, над кніжкай сядзіш і толькі угукаеш. Праўда? Так і ёсць. Гэта я так зачытаўся, што нават не заўважыў, як вы прыйшлі, як павітаўся. Я быццам у кніжку праваліўся. Як праваліўся? Так, зусім. Зусім? З лапамі і вушамі? Амаль што так. Але ты тут, і кніжка перад табой. Як ты мог праваліцца? Кася, не хвалюйся. Гэта вырас такі. На самой справе так захапіўся сюжэтам, што забыўся на ўсё астатняе. Цяпер зразумела, Кася? Не вельмі. Але добра, што на самой справе Лесік тут, і яго ніадкуль выцягваць не трэба. Нашы гледачы даўно мультфільм чакаюць. Давайце глядзець. Давайце. Вось гэта нумар. Здаецца, што цяпер і Лесік, і Ваня праваліліся ў кніжкі. Але мы гэта выправім. Выцягнем гэтых чытак. Дапамагайце мне, калі ласка. 3, 4. Ау! Ратуйце! Кася, што з табой? Правалілася наша Кася. Ау! Ты тут? Я і правалілася, і нават пад стол пакацілася. А вы кніжкі чытаеце? Так і ёсць. Вельмі цікавая справа чытання. Кася, далучайся. Выбірай любую кніжку. А хочаш, магу сваёй падзяліцца? Вось вы, хлопчыкі, толькі пра сябе і думаеце. Гэта чаму? Мы ж з табой падзяліцца хочам. А таму, што усе гледачы Добраранка, і я разам з імі, сядзім і чакаем, пакуль вы свае кніжкі дачытаеце. Ой, і праўда, мы пра гэта не падумалі. А вы заўсёды спачатку робіце, а толькі потым думаеце. Ці не думаеце зусім? Сябры добраранкаўцы, прабачце, мы з Ванем пачытаем потым. А зараз будзем з вамі размаўляць, ды цудоўны настрой ствараць. Вось і добра. А то і ўвесь добраранак на адну касечку пакінулі, а самі за кніжкі схаваліся. Больш так рабіць не будзем. Прабачце нас, паважаныя гледачы. І наша любімая сяброўка Кася таксама прабач. Ну, добра, прабачу. Толькі зараз я сама выберу мультфільм, які мы іх будзем глядзець. Калі ласка. А вы пакуль свае кніжкі закрывайце. Так? І як мага далей іх адлажыце. Так добра будзе? Добра. А вось цяпер можна спакойна мультфільм паглядзець. Вось гэта Кася! Хто б мог падумаць? Кася, ты будзеш з намі добры настрой ствараць? Прыйдзецца трошкі пачакаць. Мне трэба дачытаць. Чытай, чытай, мы з Ванем самі. Ой, прабачце, я нават не ведаю, як так атрымалася. Што атрымалася? А тое, што і я ў кніжку правалілася з галавой, вушамі і лапамі. І гэта цудоўна. Нічога цудоўнага.
Сябры не павінны чакаць. Мы ж абяцалі цудоўны ранішні настрой. Павінны яго гледачам падарыць. А давайте і настрой дарыць, і кніжкі чытаць. А хіба так атрымаецца? Трэба паспрабаваць. А давайте поделимся усім цікавым, што пра кніжкі ведаем. Можам нават вясёлую віктарыну наладзіць. У ёй і нашы гледачы удзельнічаць будуць. Тады з нас пытанні, а з вас адказы. Адказвайце гучна і разам. А калі побач сядзяць ваши сястрычкі і брацікі, можаце паспаборнічаць, хто з вас хутчэй адказ адшукае. А яшчэ весялей будзе з бабулямі і дзядулямі. Цікава, хто каго пераможа ў віктарыне. Калі ўсе гатовыя, давайте пачынаць. Трэба адгадаць назву знакамітай казкі. Але Ваня яе зараз зашифруе. Калі ласка. У гэтых прадметах зашыфравана назва казкі. Хто ведае адказ? Вядома, нашы гледачы. І гэта... Так, казка пра чырвоную шапачку. Усё проста. Кошык з піражкамі, чырвоны колер і шапачка. Самы час загадваць другую казку. Калі ласка. О, што за казку загадаў для вас Ваня? І мы чуем правільныя адказы гледачоў. Гэта казка пра папялушку. Карета можа ператварыцца ў гародніну, калі гадзіннік праб'е 12. Ага. А прынцэса зноў можа стаць папялушкай. І я лічу, што за правільныя адказы мы павінны падарыць нашым гледачам прыгожы І мультфільм. я так лічу. Сябры, вам спадабалася наша віктарына? Зараз канікулы, і вы можаце працягнуць гульню па казках са сваімі сябрамі. Так. А можаце і нам напісаць, якія шыфраванкі казкі у вас атрымаліся. Можете зашифраваць не толькі казкі, але і назвы мультфільмаў. Адрес нашай праграмы памятаеце? 220 114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці можаце скарыстацца электронным адресам добраранак.tv@gmail.com. У сваіх лістах не забудзьцеся трошкі напісаць пра сябе. Дзе жывяце, як вучыцеся, чым захапляецеся. Як заўсёды, аўтары самых цікавых лістоў атрымаюць невялікія падарункі ад нас і часопіса «Рюкзачок». Гадзіннік нам падказвае, што застаўся час дамовіцца пра наступную сустрэчу і паглядзець яшчэ адзін мультфільм. А мы сустрэнемся заўтра зранку. У нашым добраранку!